Выйшлі ў портачках дзюравых, як сіроты жабраваць, цягнуць жвачку тут разявы, каб на людзях жвакаваць. Іх бы некалі бабулькі не пусцілі за парог, што за сорам, у портках дзюркі, бачна ўсё кругом ля ног. У вушах у іх слухаўкі, як у бабці той глухой, самі голыя, як Маўглі, з размалёванай спіной, пазуры, як у вароны. Як вам лыжку ўтрымаць? Вы, дзяўчынкі, як гаргоны, што далей ад вас чакаць? Як навучыце вы ўнучак? Ці патрэбна праца вам? Не трымалі вы анучак? Вось бяда расце хлапцам.